Калі ты гэта бачыш, ведай, сусвет спрабуе нешта сказаць. Перад табой адкрываецца шлях, пра які ты нават не здагадваўся. Будзь уважлівы да знакаў сёння. Яны ўжо побач. Прадказанні на тыдзень для ўсіх знакаў задыяку з 18 лістападу по 23 лістападу. Авены. Таемны шанец пакажа сябе праз нечаканую сустрэчу. Не спяшайся, проста слухай знак. Не спяшайцеся, авены. Таемны шанец пакажа сябе праз нечаканую сустрэчу. Не спяшайся, проста слухай знак. І чакай нечаканую сустрэчу. Цельцы. Ты адчуеш прагненне змяніць нешта ў сябе. Не адкладай. Маленькі крок адкрые вялікую сцежку. Блізняты. Слова, якое ты пачуеш выпадкова, стане ключом. Сёння сусвет гаворыць праз іншых. Блізняты. Слова, якое ты пачуеш выпадкова, стане ключом. Сёння сусвет гаворыць праз іншых. Ракі. Цішыня дасць цябе адказ, якога ты ўжо даўно чакаў. Прыслухайся да ўнутранага голасу. Львы. У гэты тыдзень да цябе вернецца ўпэўненасць, але памятай, сапраўдная сіла ў спакойным сэрцы. Дзева. Старая думка адкрыецца з новага боку. Ты ўбачыш шлях там, дзе раней была сцяна. Дзева. Старая думка адкрыецца з новага боку. Ты ўбачыш шлях там, дзе раней была сцяна. Шалі. Твае пачуцці стануць компасам. Даверся ім, яны не памыляюцца. Скарпіён. Туман рассеецца, і ты зразумееш, што сапраўды з табой. Нішто не схоўваецца ад інтуіцыі. Скарпіёнам. Туман рассеецца ў скарпіёнаў, і скарпіёны зразумеюць, што сапраўды з імі. Нішто не схоўваецца ад інтуіцыі скарпіёнаў. Стральцы. Адказ прыйдзе праз знак на дарозе. Літаральна ці сімвалічна. Будзьце уважлівы. Казярогі. Сілы вяртаюцца. На гэтым тыдні вы зробіце тое, што даўно адкладвалі. Вадалеі. Вы заўважыце сувязь паміж двумя падзеямі. Гэта падказка ад сусвету пра наступны крок. Паважаныя вадалеі. На гэтым тыдні вы заўважыце сувязь паміж двумя падзеямі. І гэта сувязь паміж двумя падзеямі пакажа вам падсказку ад сусвету пра наступны крок. Рыбы. Мроя, сон або візія падчас адпачынку падштурхне да важнага рашэння. Верце ў тое, што прыходзіць знутры. Рыбы. Мроя, сон або візія падчас адпачынку падштурхне да важнага рашэння. Верце ў тое, што прыходзіць знутры.
І памятайце, калі вы бачыце гэтае відэо, ведайце, сусвет спрабуе вам нешта сказаць. Будьце уважлівы, бо у вас все будзе добра.